Першы беларус у свеце, менавіта так пра яго казаў Васіль Быкаў. І зараз вы зразумееце, чаму. Яго даследаванні дапамаглі ЗША адправіць чалавека на месяц. Ён выкладаў ва ўніверсітэце ажно да 85 гадоў. Яго імя трапіла ў капсулу, якую замуравалі ў сценах Капітолія разам з іншымі выбітнымі навукоўцамі. І гэта гісторыя беларуса Барыса Кіта. Ён нарадзіўся 6 красавіка 1910 года ў Санкт-Петербургу, але ўсё жыццё лічыў сябе беларусам. Справа ў тым, што яго бацька, ураджэнец Навагрудчыны, у той час працаваў паштальёнам у сталіцы расійскай імперыі. Але ўжо ў 1918 годзе кіты вярнуліся ў Беларусь, у агароднікі на Навагрудчыне. Менавіта тут Барыс вырас, скончыў Навагрудскую беларускую гімназію, а потым стаў яе дырэктарам. За вялікі ўнёсак у жыццё горада потым яму прысвоілі званне ганаровага грамадзяніна Навагрудка. Але падчас Другой сусветнай вайны жыццё Кіта некалькі разоў вісела на валаску. Немцы арыштавалі яго па падазрэнні ў сувязях з беларускім падполем. Больш за месяц ён правёў у турме і ледзь не быў расстраляны. Выратаваў яго былы вучань. А калі ў 1944 годзе ў Беларусь вярнулася Чырвоная армія, Барыс Кіт прыняў яшчэ адно вельмі цяжкае рашэнне. Ён вырашыў з'ехаць у эміграцыю, бо не хацеў заставацца пад Савецкім Саюзам. Як вы можете здагадацца, гэта пагражала яму асабістай небяспекай. Спачатку была Германія, а потым Кіт эміграваў у ЗША. І вось тут Барыс знайшоў сябе. У 1960 годзе ён выдаў першы ў свеце фундаментальны даведнік па ракетным паліве Rocket Propellant Handbook. Кніга хутка становіцца галоўным даведнікам для спецыялістаў гэтай галіны. Потым Кіт даследуе вадароднае ракетнае паліва і становіцца дзяржаўным дарадцам ЗША па развіццю касманаўтыкі. Яго распрацоўкі выкарыстоўваюцца ў даследаваннях, якія дапамаглі першаму чалавеку адправіцца на месяц. Але Барыса заўсёды цягнула ў Беларусь. І ён вярнуўся дамоў толькі спусця 47 гадоў эміграцыі ў 1991. Але колькі ж усяго Барыс Кіт зрабіў для Беларусі за яе межамі. Рыхтуйцеся, зараз будзе крыху пафасна, але гэта цытата Барыса Кіта. Усё, што я зрабіў у сваім жыцці, я зрабіў дзеля сваёй бацькушчыны і яе славы. Я не ведаю, чаму пад гэтым відосам дагэтуль не стаіць ваша падабайка.